Добрый дзень усім, я Франак Вячорка, я дарадца Святланы Ціхановскай. За апошні тыдзень нам на чат-бот прыйшлі сотні пытанняў ад вас, і я паспрабую адказаць на самыя папулярныя з іх. Апошні тыдзень быў сапраўды вельмі насычаны і вельмі цікавы. Літаральна учора прыехала ў Вільню пасол ЗША Джулі Фішер. Упершыню за многія гады ў Беларусі ёсць пасол. І першым, да каго яна прыехала, быў хто? Не Александр Лукашенко, а Святлана Ціхановская. Это была вельмі доўгая, вельмі шчырая, вельмі цёплая размова. І мы цяпер можам сказаць, што ў Беларусі ёсць дакладна адзін надзейны саюзнік ЗША. Акрамя гэтага, на мінулым тыдні адбылася іншая важная размова Святланы Ціхановскай з міністрам замежных справаў Дамінікам Рабам. Гэта міністр Великабрытаніі. Гэта самы высокі ранг палітыка ў Великабрытаніі, з якім сустракалася Ціхановская. І цяпер уся Брытанія гаворыць пра каго? Пра Беларусь. Адбыліся інтэрв'ю Святланы Ціхановскай з каналам Channel 4, з BBC Hard Talk. Яна дала інтэрв'ю Sunday Times, самай популярнай брытанскай газеце. Яны абмяркоўваюць цяпер, як Брытанія можа дапамагчы Беларусі, якія санкцыі павінны быць накладзеныя на ОМОН і ГУБОПік, як спыніць гвалт і, самае важнае, як вызваліць палітвязняў, якія мучаюцца ў лукашэнкаўскіх турмах. Я таксама маю некалькі іншых пытанняў. Первое пытание, что по поводу 4-го пакета санкций? Сейчас лучше добиваться санкций на нафтан и Мазырский НПЗ, а также Гродный Азот с Беларусь-Калием, ведь бизнес режима строится на перепродаже нефти. Ну, трэба сказаць, што ў першую чаргу сам рэжым накладае санкцыі на гэтыя прадпрыемствы. Тое, што яны робяць з рабочымі, адразу паніжае іх рынкавую цану. І бізнес-партнёры гэтых краінаў у розных дзяржавах, самага рознага, і з усходу, і з захаду, яны проста не зацікаўленыя ў супрацы з такімі партнёрамі. Напрыклад, у Беларусь-Кале вельмі шмат заходніх партнёраў, такія як нарвежская Яра. І нарвежская Яра, яна дала вельмі ясна зразумець кіраўніку Беларусь-Кале Галаватаму, што калі ён працягне звальняць рабочых, кампанія спыніць супрацу. І яны гатовыя спыніць супрацу, якая будзе каштаваць мільярдаў даляраў у любы момант, як толькі рэпрэсіі на прадпрыемстве ўзновяцца. Цяпер вельмі важна падтрымліваць з аднаго боку вось гэтыя стачкомаўскія рухі усіх, хто бастуе, а таксама размаўляць з бізнес-партнёрамі кожнага прадпрыемства, якое мы можам назваць кашалькамі Лукашенка. Цяпер нанесці эканамічныя санкцыі, проста заблакаваць гэтае прадпрыемства, на жаль, немагчыма. Еўрасаюз да гэтага пакуль што не гатовы. Але як толькі рэпрэсіі працягнуцца, калі пачнуцца суды над Ціхановскім, Бабарыкам, Статкевічам і Севярынцам, пытанні эканамічных санкцыяў і супраць Мазырскага НПЗ, і Наваполацкага, і Беларусь-Кале будуць стаяць нумар 1 на парадку дня. І Лукашенко павінен да гэтага быць гатовы. Другое пытанне. Некоторое время назад вы писали, что работаете над тем, чтобы в ЕС ОМОН и ГУБОПИК признали террористическими. Хотелось бы узнать, делается ли для этого что-нибудь. Робится, сапраўды робится, але яны не могуць быць прызнаныя ў Еўрапейскім Саюзе, таму што Еўрапейскі Саюз традыцыйна, як структура, як Саюз 27 краінаў, не абазначае тэрарыстычнымі арганізацыі, якія прыналежаць да дзяржавы. Яны ўсё яшчэ лічаць, што ОМОН і ГУБОПІК гэта дзяржаўныя арганізацыі. Мы то з вами ведаем, што это банды, якія ходзяць па вуліцах, б'юць і арыштоўваюць людзей. Але яны пакуль што гэта не ўсвядомілі. Таму, магчыма, гэта нашая недапрацоўка. Мы павінны даць ім зразумець, што гэта не дзяржава, гэта тэрарысты. І мы ўжо пра гэта гаварылі з міністрам замежных справаў Нідерландаў Стэфанам Блокам. Мы гаварылі пра гэта з Эдгарам Рынкевічам, міністрам у Латвіі. Мы гаварылі гэта і з мінулым міністрам замежных справаў Эстоніі Урмасам Рейсалу і з новай міністркай. І мы будзем дабівацца таго, каб калі Еўрасаюз не гатовы абазначыць іх тэрарыстычнымі, то асобныя краіны будуць іх абазначаць тэрарыстычнымі. І Злучаныя Штаты Амерыкі павінны будуць прыняць санкцыі і супраць гэтых арганізацыяў, і супраць тых, хто супрацоўнічае альбо з'яўляецца іх силовиками и руками и дубинками этих структур. Существует ли раскол в демократических силах, включая офис? Расколу я не бачу. Ёсць розныя меркаванні. У каардынацыйнага савета у іх вельмі шмат людзей у Беларусі. І ясна, што яны вельмі акуратныя. Яны стваралі сваю арганізацыю, каб прадстаўляць інтарэсы самых розных груп. І цяпер, як толькі каардынацыйная рада трапіла пад крымінальны пераслед, гэтыя людзі вельмі асцярожнічаюць за сваю будучыню. Мы ж, офіс Святланы Ціхановскай і кабінет прадстаўнікоў, можам быць больш смелыя, таму што нашыя супрацоўнікі, яны знаходзяцца не ў Беларусі. Офіс Паўла Латушкі, НАУ
яны вельмі актыўныя, асабліва што тычыцца працы з сілавікамі, чыноўнікамі, дэпутатамі. У нас няма расколу, у нас ёсць розныя задачы, але мы ўсе б'ем у одну кропку. Мы ўсе з розных бакоў б'ем па рэжыму. І менавіта так трэба працаваць, каб усе ініцыятывы, арганізацыі, фонды і структуры, тэлеграм-каналы і YouTube-праекты, каб яны працавалі разам, але білі па аднаму, па рэжыму Лукашэнкі. Приглашение на инаугурацию Байдена было обманом. Не, яно не было падманам. Але афіцыйнага запрашэння не было. Гэта гучала ў прыватных нефармальных размовах, а потым здарыўся ковід і потым здарыўся локдаун. І каб вы ведалі, у ЗША не запланаваныя ніякія міжнародныя візіты аж да лета гэтага года. Яны сказалі, што выключэнне можа быць зробленае толькі для Святланы Ціханаўскай, але сказалі яны гэта вельмі ціха, вельмі акуратна. І таму будзем бачыць. Вельмі важна, каб Святлана Ціханаўская, безумоўна, прыехала ў Вашынгтон, каб сустрэлася там з тымі, хто дапамагае Беларусі, з тымі, хто падтрымліваў акт аб дэмакратыі, з тымі, хто падтрымліваў Беларусь апошнія 26 гадоў, а дакладней беларускую дэмакратыю. І, безумоўна, з новым кіраўніцтвам Злучаных Штатаў Амерыкі. Гэта дзяржсакратар Блінкен, гэта віцэ-прэзідэнт Каміла Харрыс і гэта прэзідэнт Джо Байден. Ну, будзем чакаць ад іх афіцыйнага запрашэння і, дай Божа, сітуацыя з ковідам палепшая і Святлана Ціханаўская будзе ганарова, як прэзідэнт Беларусі, наведваць Белы дом. Презентация проекта Конституции будет не публичной, а только депутатам СХОД. Будет ли открытое обсуждение в социуме? Не, прэзентацыя праекта Канстытуцыі будзе публічнай. Яна будзе і дэпутатам праекту СХОД, і ўсім наведнікам сайту, і ўсім беларусам, якія хочуць браць удзел у гэтай дыскусіі. Таму што Канстытуцыя — гэта народны дакумент, які павінен стварацца народам. Тая рабочая група, якая працуе над Канстытуцыяй у межах кабінета Святланы Ціханаўскай, яна збірае ўсе гэтыя прапановы. І вы можаце на Фейсбуку знайсці адмысловую групу, якая называецца «Конституцыя», так і называецца, і там бывае пасты з 1000-2000 каментароў, дзе людзі абмяркоўваюць, павінна быць адна мова ці дзве дзяржаўныя, падзел рэгіёнаў, падзел уладаў. Далучайцеся, таму што Канстытуцыя — гэта асноўны дакумент краіны, які нам вельмі дапаможа потым перайсці ад лукашэнкаўскай дыктатуры колхознай да дэмакратыі. Как вы считаете, нужно возобновлять массовые протесты и способны ли мы на их? Беларусы спасобныя на ўсё. І апошнія 6 месяцаў гэта паказалі. Я недаўна асабіста размаўляў з намесніцай кіраўніка такой арганізацыі «Міжнародная амністыя», якая дзесяткі гадоў сочыць за парушэннем правоў чалавека, за актывістамі па ўсім свеце. І яны сказалі, што ніколі ў гісторыі арганізацыі не было такой салідарнасці, як да Беларусі. Яна кажа, практычна ўсе аддзелы міжнароднай амністыі удзельнічалі ў кампаніі, арганізоўвалі акцыі, выходзілі на вуліцу, вывешвалі сцягі, нейкія плакаты малявалі. Малявалі і ў Азіі, і ў Афрыцы, і ў Аўстраліі, і ў Еўропе. Чаму? Таму што мы здольныя на ўсё. І я думаю, што зараз зіма ў Беларусі час не самы лепшы, трошкі дэпрэсіўны, халодны, шэры. Яе трэба перажыць. Усім цяжка, вельмі цяжка. Ва ўсіх сядзяць людзі ў турмах. У мяне сядзіць дзесяткі сяброў. У мяне сядзяць і Ігар Лосік, мой блізкі сябра, і Эдуард Пальчыс у скоцкіх нечалавечых умовах. І я не магу проста іх кінуць. Я, як і многія з вас, пачынаў уваходзіў гэтую всю справу з цвёрдым жаданнем перамагчы. Яны чакаюць хуткай перамогі. І мы павінны зараз, нягледзячы на страх, нягледзячы на зіму, нягледзячы на ковід, на Лукашэнку, усе гэтыя запалохванні працягваць змагацца. Калі мы не будзем выходзіць, іншыя не будуць выходзіць, будуць апускацца рукі. Людзі не будуць бачыць нашых пратэстаў, нашай пазіцыі, і, адпаведна, падтрымка ў свеце будзе меншая. Таму гэтыя пратэсты, тыя гераічныя пратэсты, на якія вы выходзіце кожны дзень, яны неабходныя для перамогі. Так, гэта рызыкоўна, так можна трапіць у турму. Але ніхто сядзець у турме гадамі не будзе. Мы ўсіх вызвалім, вуліца вызваліць усіх і кожнага. Ніякага гандлю палітвязнямі мы не дазволім. Давайце разам прыкладзем апошняе намаганне, каб скончыць гэтую рэвалюцыю, пазбавіцца Лукашэнкі і правесці ў рэшце-рэшт свабодныя выбары. Наступнае пытанне. Почему так долго не объявляется план? План готовы. План не мяняўся. Гэты план складаецца з некалькіх этапаў. Гэта стратэгія перамогі. Яго называюць план перамогі. Ён публікаваўся ў верасні, ён публікаваўся ў лістападзе. Што мы зрабілі зараз? Мы зараз гэты план расклалі на шмат кампаніяў.
кампаніі эканамічнага ціску, міжнароднага ціску, унутранага ціску праз нейкія акцыі, сабатаж, вулічныя пратэсты, раскол эліт, раскол сілавікоў. Гэта той план, які мы прэзентуем у самы бліжэйшы час. У гэтым плане вельмі шмат разгалінаванняў, каб кожнаму з вас было чым заняцца. Праблема не ў тым, што ў нас няма стратэгіі. Мы ўсе ведаем, якая ў нас мэта. Новыя выбары. Мы ўсе ведаем, што трэба прымусіць Лукашэнку да дыялогу. Мы ўсе ведаем, што гэты рэжым скарумпаваны і ён павінен сысці. Як мы да гэтага ідзем, сцэнарыяў шмат. Але вельмі важна, каб кожны, хто хацеў дапамагчы, удзельнічаў у ім і ведаў чётка, што ягоная праца вядзе да перамогі, да фінальнай мэты. І таму тыя кампаніі, якія будуць аб'яўляцца ў бліжэйшы час, гэта кампаніі для вас. Это компании для тех, кто, ожидая перемены, готовы працаваць и удзельничать. Вы говорите, что задача офиса усилить давление на режим, помочь белорусскому гражданскому обществу. Какие в связи с этим планируются меры поддержки обычных работников, не владельцев бизнеса или ИП? Вельмі добрае пытанне, складанае. На жаль, падтрымкі вельмі мала. Гэтая падтрымка звязаная з рознымі фактарамі. У Беларусі практычна знішчаныя тыя арганізацыі, якія раней гэтую падтрымку аказвалі. Перакваліфікацыю рабочых, тых, якія былі звольненыя з прадпрыемстваў, таксама вельмі цяжка праводзіць з розных прычынаў. Прыватныя кампаніі, якія раней планавалі браць гэтых рабочых, зараз пад абстрэлам, пад ударам. Многія з іх баяцца займацца такой работай. Нават IT-сектар, вы ж самі бачыце, масава пераязджае, але часова, у суседнія краіны, каб нейкім чынам выратаваць сваіх людзей. Ёсць фонды салідарнасці, якія дапамагаюць. Звяртайцеся да іх, многія з іх могуць аказаць нейкую базавую падтрымку. Сапраўды цяжкі час, але гэты час зноў жа ненадоўга. Цягам некалькіх месяцаў мы ўпэўненыя, сітуацыя пачне паляпшацца, і гэтая падтрымка, яна будзе ўзноўленая. Але вельмі важна аб'ядноўвацца ў невялікія групы, у супольнасці, стварайце суполкі, далучайцеся да прафсаюзаў, да грамадскіх арганізацыяў, палітычных партыяў, любых ініцыятываў, дзе ёсць абмен інфармацыяй, дзе ёсць сінергія. Заходзьце на сайт Пробона. На гэтым сайце ёсць цэлы спіс арганізацый, якія дапамагаюць людзям у складаных сітуацыях. І там, магчыма, вы знойдзеце адказы на пытанне. Нам адсюль у Вільні ўсяго не відаць, усяго не адчуваецца, усяго не бачна. Таму найперш з тымі людзьмі, якія вакол вас, якія могуць дапамагчы вашыя суседзі, сябры, калегі, гуртуйцеся з імі і спрабуйце збудаваць структуры. І гэтымі структурамі потым будзе прасцей аказваць дапамогу і вашай дзейнасці, і вашым людзям. Што вы думаеце о прыгаворе Навальнаму? Навальны вельмі смелы чалавек. Тое, што ён зрабіў, вярнуўся, нягледзячы на ўсё, на рызыку затрымання, ён паказаў геройства. Ён паказаў расійскаму народу, што можна змагацца, што ёсць яшчэ героі. У прынцыпе, гэта вось у стылі ў расійскім характары, ў расійскай ментальнасці. Паказаць сілу, парваць кашулю, пайсці на абардаж. Сапраўды гераічны вычын. Вельмі важна, каб вось гэты ягоны вычын, вось гэтая ахвяра, яна не прайшла дарма, таму што ён сапраўды рабіў важную патрэбную справу. Той прысуд, які аказалі, канешне, гэта спроба нейкім чынам заціснуць, прыціснуць ягоны голас, але мы цвёрда перакананыя, палітвязняў быць не павінны. Алексей Навальны, як і ўсе іншыя палітвязні, і ў Расіі, і ва ўсім свеце, і ў першую чаргу ў Беларусі павінны быць вызваленыя. І я думаю, што Навальны рана ці позна, хутчэй за ўсё рана, будзе вызвалены. Вы збіраецеся яксьці перашкаджаць продажу ключавых прадпрыемстваў. Ёсць інфармацыя, што Лукашенко рыхтуе на продаж Гродны Азот, БМЗ, Беларусь Калій. Тыя прадпрыемствы, якія сапраўды трацяць рынкавую вартасць. І пакупнікі гэтых прадпрыемстваў, верагодна, расійскія алігархі. Мы зробім усё магчымае, каб тыя расійскія алігархі, якія хочуць палакаміцца беларускімі актывамі, каб яны гэта зрабіць не маглі. Мы зробім усё магчымае, каб тыя расійскія алігархі, якія спрабуюць зараз скупаць за бясцэнак беларускую маёмасць, карыстаючыся слабасцю беларускай дзяржавы, каб яны трапілі таксама ў санкцыйныя спісы. Тыя здзелкі, якія заключае Лукашенко цяпер, будуць перагледжаны. Уся дзяржаўная маёмасць належыць беларускаму народу, не Лукашенку, не алігархам, а менавіта народу. Дарагія сябры, сапраўды пачаліся цяжкія тыдні. Зараз будуць вельмі доўгія, непрыемныя суды. Яны будуць даваць вялікія прысуды. Але зноў жа паўтаруся, ніхто не будзе сядзець гэтыя гады. Гэтыя людзі ўжо вельмі хутка трапяць дадому, будуць сядзець сваімі сем'ямі на кухні, гаварыць пра гэтыя мінулыя часы, пра нашу рэвалюцыю ў прошлым часе, таму што яна вельмі хутка закончыцца нашай перамогай. Мы робім усё магчымае, каб гэтая рэвалюцыя скончылася паспяхова. Мы робім усё магчымае, магчыма, недастаткова, каб тыя людзі, якія змагаюцца ў Беларусі, у беларускіх гарадах, выходзяць на вуліцы, каб адчувалі сябе ўпэўнена абароненымі. Мы робім усё магчымае,
каб гэтыя гераічныя ўчынкі ведаў увесь свет. Пра гэта мы падымаем пытанне на ўсіх сустрэчах, на ўсіх размовах, ва ўсіх інтэрв'ю. Офіс Святланы Ціханаўскай, кабінет Святланы Ціханаўскай працуе толькі для таго, каб мы хутчэй прайшлі гэты складаны этап у беларускай гісторыі і Лукашэнку адправілі ў мінулае.